Давайте пачнем по парадку. Напрыклад, вы плануеце паездку ў Беларусь з дзецьмі, народжанымі за мяжою. Будьце гатовы да таго, што назад вас могуць проста не выпусціць. Прынамсі, у адной з нашых суайчынніц, якая жыве цяпер у Нямецчыне, не атрымалася наведаць сваякоў на радзіме разам з дзецьмі. Беларуска проста на мяжы сутыкнулася з патрабаваннем, якое сапсавала ўсе планы. На памежным кантролі ёй заявілі, дзеці не могуць заехаць у краіну проста як замежнікі, бо іхная маці мае беларускі пашпарт. Памежнікі запатрабавалі аформіць дзецям беларускія дакументы і адразу папярэдзілі пра наступствы. На паспортном контроле в Беларуси сотрудник паспортного контроля сказала: вы знаете, что ваши дети обязаны иметь белорусский паспорт и белорусское гражданство. Это по факту того, что у детей мать белорусская. Мне сказали: вы заезжаете в Беларусь, но ваши дети должны делать белорусские паспорта. Без белорусских паспортов мы их не выпустим. Жанчына вымушаная была адмовіцца ад паездкі, каб не рызыкаваць дзецьмі. І, як пацвярджаюць юрысты, памежнікі дзейнічалі цалкам у межах беларускага заканадаўства. Паводле закону аб грамадзянстве Рэспублікі Беларусь, дзіця набывае грамадзянства паводле нараджэння, калі хоць адзін з бацькоў мае беларускі пашпарт, незалежна ад месца нараджэння дзіцяці ці наяўнасці ў яго іншых грамадзянстваў. То бок, такія дзеці аўтаматычна лічацца грамадзянамі Беларусі. І да нашага эфіру далучыўся Міхаіл Кірылюк, юрыст Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, які на відэасувязі з нашай студыі. Вітаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Спадар Міхаіл, як зазначылі ў папярэднім матэрыяле, сапраўды такая норма закону ёсць у Беларусі, але, як сцвярджае гераіня матэрыялу, раней яна бесперашкодна ездзіла ў Беларусь, ніколі не запытвалі пра дакументы на дзяцей. Чаму, на вашу думку, гэтым разам штосьці змянілася? Ці змянілася штосьці глобальна ў палітыцы і ў гледжанні на дзяцей беларусаў, народжаных за мяжою? Як мы бачым, так, змянілася глобальна ў палітыцы вельмі шмат, і асабліва пасля 9 жніўня 2020 года, як ужо 6 гадоў мы учора адзначалі. І адна з галоўных гэта змен, гэта такая, бачыце, як структурызацыя беларусаў, падзяленне беларусаў быццам бы на гатункі. Беларусы першага сорта, якія жывуць у Беларусі, і беларусы, скажам так, другога сорта, якія жывуць па-за межамі, таму што зараз, гэта ж не адзіны выпадак, ёсць цэлы комплекс мераў, калі там нават на дзяржслужбе і там у дзяржаўных прадпрыемствах у людзей пытаюць, ці ёсць у яго родныя за мяжой і ў якіх краінах. І гэта такая, быццам бы, вельмі сумная і вядомая практыка нават ад Савецкага Саюза. То бок зараз быццам бы тое, што нехта з тваіх родных жыве за мяжой, гэта ўжо як прыкмета неблаганадзейнасці. І вось гэта ускосна ўплывае на тое, што для людзей прадстаўнікі Лукашенка наўмысна, для людзей, якія пражываюць за мяжамі Беларусі, прадстаўнікі Лукашенка наўмысна ствараюць нейкія праблемы, такім чынам прэзюміруючы іх нелаяльнасць да беларускай дзяржавы, і прэзюміруюць яны гэта, скажам так, не без падстаў, таму што самая вялікая ў апошняй гісторыі Беларусі міграцыя за апошнія 30 год вызвана дзеяннямі рэжыму Лукашенка, і вядома, што большасць людзей, якія выехалі за апошнія 6 год, яны не вельмі добра ставяцца да тых людзей, хто вымусіў іх выехаць. На жаль, гэта форма палітычнага пераследу, на жаль, гэта форма трансгранічных рэпрэсій, што, дарэчы, прызнаецца і у тым ліку міжнародным крымінальным судом. Михаил, послухайте, з аднаго боку рэпрэсіі, пра якія вы гаворыце, у беларусаў забралі магчымасць рабіць пашпарты ў замежжы, у амбасадах. Тады ввогуле пытанне, для чаго тыя амбасады ввогуле патрэбныя, калі не прадстаўляюць інтарэсы суграмадзянаў.
З іншага боку, яны, вось як у гісторыі, з якой мы пачыналі нашу размову, яны кажуць абавязкова дзецям рабіць пашпарты, а то мы будзем іх там браць летні ў закладнікі. Ну, складваецца такое ўражанне, што адна рука не ведае, чым займаецца другая рука. Чаму так адбываецца? Чым гэта можна патлумачыць? Я ж кажу, тут не трэба шукаць правовую логіку, тут трэба шукаць палітычную логіку. Ну, логіка ў тым, каб зрабіць чалавеку незручна, каб мець на яго рычагі ўплыву, да? Калі жывеш за мяжой, дык давай мы цябе праверым. Ось. А ў чым логіка, калі, напрыклад, частку людзей, якіх выпускаюць з турмы, іх тыя, хто хоча застацца, іх прымусова выпіхваюць з Беларусі, а тых, хто хоча з'ехаць, ім прымусова накладаюць забарону на выезд. У чым логіка? Ну, няма логікі, акрамя жадання вось пераследаваць чалавека на палітычных матывах, паказаць, што вось мы ўлада тут хаця б па той прычыне, што можам зрабіць табе дрэнна. Дык вось тут логіка, яна ў тым, што быццам бы Паслухайце, мы будзем вырашаць, Михал, дзеці. Вось у гэтым логіка. І гэта ж нават не толькі грамадзян Беларусі датычыцца, гэта нават і тых, хто з двойным грамадзянствам, да, як вы упомянули, Нямецчыны, такі ж выпадак ёсць з грамадзянкай Польшчы. Таму, ну, дарэчы, вось одна хвіліна закончу думку. МЗС, Міністэрства замежных спраў Польшчы у паследнім спатканні звяртала ўвагу, што людзі, якія удзельнічалі ў палітычным дэмакратычным руху ў Беларусі, атрымалі польскае грамадзянства. Калі вы думаеце, што гэта вас абароніць ад паездак у Беларусь, калі ласка, так не рабіце, таму што у іх усё роўна, як мы бачым, захоўваецца жаданне браць людзей у закладнікі нават з падвойным грамадзянствам. Ну, вось такая логіка. Михал, я можа патлумачу сваё пытанне, таму што калі паасобку браць, то логіка прамацваецца. Пераслед палітычных апанентаў, тут усё зразумела. Тут логіка, таму што ідзе палітычнае змаганне якраз з тымі, хто не падтрымлівае гэты рэжым. Чаму абавязваюць дзяцей рабіць для дзяцей пашпарты? Тут таксама можна, калі паасобку разглядаць, логіку знайсці, бо ну, мінімум ёсць дэмаграфічная праблема ў Беларусі, катастрафічная, і трэба максімальна сцягваць хоць кагосьці. Але калі скласці разам, то тады ўзнікае пытанне, слухайце, вы альбо тады пераследуйце ўрэшце і забудзьце пра гэту дэмаграфію, альбо займайцеся дэмаграфіяй і перастаньце пераследаваць. Вось у мяне пытанне, чаму яны ніяк не могуць для сябе вырашыць, чым ім займацца найперш? Ну, вы правильно отзначили, там же структура улады не монолитная, и все ж таки приоритет это сённяшняе ўтрыманне улады, дэмаграфія это хутчэй, ну так, пытанне бліжэйшых там 10годдзяў, а пакуль эти 10годдзі будуць ісці, галоўнае, каб дэмакратычныя сілы на джипах не ўварваліся, улады не захапілі. Дык таксама вось вам прыклад адсутнасці логікі, пагрозы пазбаўленнем грамадзянства. І гэта вельмі цікава, таму што для шмат каго з тых, хто жыве палітычных уцекачоў у еўрапейскім звязе, у ЗША, наяўнасць беларускага грамадзянства гэта не мінус, а плюс. Ну, гэта не плюс, а мінус. Наяўнасць гэтага грамадзянства табе робіць, ну, больш праблемаў, чым яго адсутнасць. Калі цябе афіцыйна яго пазбавяць, ну ты будзеш спадаром без грамадзянства, і, напрыклад, на цябе не будзе распаўсюджвацца там павышаны ўзровень праверак па КУЦ і АМЛ у польскіх банках, якія будуць глядзець на цябе як на грамадзіна з краіны з павышанай рызыкай. Напрыклад, і гэта толькі адзін з пунктаў, і у цябе не будзе там, у цябе будзе нарэшце афіцыйнае абгрунтаванне, чаму у цябе няма дзейнічаючага пашпарта, і там яшчэ другое, трэцяе, чвёртае, пятае. Але ж яны пагражаюць пазбаўленнем грамадзянства, як быццам бы пагражаюць пазбаўленнем палітычных правоў, тлумачачы, я так разумею, у іх логікі это тым, што вось мы зараз лішым
наприклад, умовно кажучи, там латушку Тихановскую грамадзянства палітычных правоў за здраду радзіме, за тэрарызм, не ведаю за што, і калі ў нас будуць выбары, мы ім афіцыйна не дадзім удзельнічаць у гэтых выбарах, таму што ў іх няма грамадзянства. Да? Ці, напрыклад, ужо зараз мы скажам, што ваша каардынацыйная рада, яна не мае права прадстаўляць інтарэсы беларусаў, таму што ў ёй не грамадзяне Беларусі, напрыклад. Вось. І такім чынам, да, тут ёсць супярэчнасці. Я толькі дакладню для нашых гледачоў, што вы мелі на ўвазе. Гэта быў выпадак, калі на сустрэчы з міністрам інфармацыі Дмітрыем Жуком гомельскі блогер прапанаваў акурат такі забіраць грамадзянства ў беларусаў, якія выехалі за мяжу, і мелася на ўвазе, канешне, тых, хто ўдзельнічаў у пратэстах 2020 года. Мы яшчэ больш дэталёва абмяркуем гэтую сітуацыю. Я хацела б вярнуцца да дзяцей на момант, бо ведаеце, не ўсе беларусы выехалі пасля 2020-го. Пэўная частка выязджала раней. Дзеці народжаныя там, і яны хочуць прыехаць наведаць бабулю з дзядулем, напрыклад. Не маю ў гэтым ніякай такой пэўнай палітычнай, напэўна, рызыкі для іх. Але на падставе чаго тады гэтыя дзеці уязджаюць? Ёсць такая рэч, як пасведчанне пра вяртанне. Так? І менавіта гэта можа быць стаць пасткай, на якую звяртаюць увагу на мяжы. Што б вы тады параілі зрабіць? Зрабіць візу для дзяцей для ўезду ў Беларусь? Або можа няма тады праблемы зрабіць беларускі пашпарт і па ім прыязджаць дзецям? Чаму тут так хвалявалася маці? Кожны чалавек сам ведае, што яму больш, чым любы праўнік, ведае, што яму пагражае пры паездцы ў Беларусь. Тут, ведаеце, вельмі цяжка для праўніка даваць парады невызначанаму колу асобаў, але калі ж это датычыцца тых людзей, якія за ўсё жыццё ні ў якіх акцыях за мяжамі Беларусі ці ў Беларусі не ўдзельнічалі, тэлеграм-каналы там не глядзелі, не ведаю, лайкі не ставілі, не каментавалі, былі сістэмна па-за палітыкай, дык я і не бачу перашкод. Да, чаму гэты чалавек будзе баяцца, ну, могуць, конечно, і выпадкова зачапіць, але ж ад гэтага ніхто не застрахаваны. Тут трэба разумець, што это такая юрысдыкцыя. Калі у чалавека ёсць падставы баяцца прыезду ў Беларусь па той прычыне, што гэты чалавек, напрыклад, там памеў, ну, нават калі з'ехаў да 20-го, да, ці пасля 22-го, што ён прымаў удзел у мітынгах, ці ён прымаў удзел у арганізацыях, якія рэжым прызнаў экстрэмісцкімі, ці ён там нейкім чынам штосьці рабіў, што можа патэнцыйна стаць нагодай для палітычнага пераследу ў Беларусі. Спісак вельмі шырокі, вельмі, ён, ведаеце, як это наўмысна такі невызначаны, да, каб гэтая ўлада робіць наўмысна. Тады тут прасцей за ўсё не ехаць у Беларусь, таму што наяўнасць ці адсутнасць пашпарта тут не крытэр, а крытэр тое, што калі гэта заўважыць, то могуць выкарыстоўваць ваше дзіця як закладніка. І вось гэта самае дрэннае, і самае дрэннае то, што прыклады для гэтага ўжо ёсць, а не адзінкавыя, але яны ёсць, і ніхто не хоча стаць другім такім прыкладам, нават калі гэта будзе яшчэ там 3-4-5 адзінкавы. А чаму як закладнікаў складана зрабіць беларускі пашпарт, калі бацькі ўжо маюць іншае грамадзянства? У чым можа быць вось гэты падвох? Можна зрабіць пашпарт, я так разумею, і выехаць з дзецьмі. Ці не? Не выпусціць. Ну, не выпусціць. Я так разумею, у іх матывацыя проста вам усім рабіць беларускія пашпарты, проста каб вас было лёгка знаходзіць па базах, хто да каго мае адносіны. Ну там, напэўна, вось і ўсё. Напэўна, людзі папросту... А далей ўжо выпускаць ці не выпускаць будзе прымаць рашэнне там афіцэр на мяжы. Ну там, напэўна, людзі... Якое рашэнне прыме, то едзьце, а калі не, то не. Добра, скажу. Там, напэўна, людзі папросту не хочуць рызыкаваць, перасякаючы беларускую мяжу, бо гэта такая беларуская рулетка, незалежна ад таго, рабіў ты штосьці ці не рабіў, бо трэба разумець, што можна
баяцца ехаць у Беларусь не толькі калі ты штосьці там дзесьці рабіў, а і просто чытаючы навіны пра тое, што айцішнікаў забралі, каб іх падаіць паціху, альбо як мэтанакіравана правяраюць людзей, якія доўга не былі ў Беларусі, альбо у каго няма ніякіх падпісак у тэлефонах на экстрэмісцкія каналы, і гэта выклікае падозрні, а за імі і праблемы. Так што нагодаў баяцца іх дастаткова і так. Між тым, хацеў яшчэ у вас запытаць, вось мы закраналі сёння тэму вось гэтай ініцыятывы пазбаўлення грамадзянства, там за заклікі да санкцыяў, бо гэта ворагі там дзяржавы і так далей. Гэта ж не вось гэты гомельскі блогер упершыню сказаў, гэта перыядычна яны выказваюць, але ёсць такая рэч, як Канстытуцыя, у якой замацавана, што аніводны грамадзянін Беларусі не можа быць пазбаўлены грамадзянства. І як бы вот вашыя прагнозы, улічваючы цяперашнюю беларускую рэальнасць, наколькі вось гэтая перашкода ў выглядзе Канстытуцыі яшчэ можа дапамагаць нам усім захоўваць гэта беларускае грамадзянства, альбо ўсё-ткі вось гэта іногда не да законов ужо канчаткова ператварылася ў всегда не да законов? Я не думаю, что для их перашкода это формальное разумение Конституции. Я думаю, что галоўная перашкода тое, что сапраўды практычнага сэнса для іх мала. У тым, што яны, напрыклад, заўтра пазбавіць грамадзянства мяне. Ці, там, не ведаю, Ксенію Луцкіну, ці каго заўгодна яшчэ. Такія прыклады былі ў Савецкім Саюзе, такія прыклады былі ў фашысцкай Германіі, да, пазбаўлення грамадзянства па палітычных матывах. Таму тут у нас жа няма сітуацыі такой, ведаеце, калі мяжа адкрыта і можна без праблем пайсці і прагаласаваць на беларускіх выбарах. Вось нешта гэта хутчэй, вось гэта пазбаўленне грамадзянства, гэта як сімвалічны крок паказаць, што гэта не грамадзянін Беларусі, і паказаць тым, хто застаецца жыць у Беларусі, і так будзе з кожным, хто пойдзе супраць нас. Вось мы цябе выкінем у Польшчу і пазбавім грамадзянства, і ты там увогуле памрэш пад плотам ад як жабрацтва, да, то, што яны падкрэслююць у сваіх перадачах, забываючы пра тое, што тут, ну, насамрэч, шмат прасцей гэта зрабіць у Беларусі, калі цябе не працу не бяруць па палітычных матывах.